Мы знаходзімся ў музеі сталічнай адукацыі, які размяшчаецца ў мінскім дзяржаўным палацы дзяцей і моладзі. Музей быў урачыста адчынены ў 2004 годзе і з таго часу бесперапынна вітае наведвальнікаў, як дзяцей, так і дарослых. Ён складаецца з 7 раздзелаў, кожны з якіх прысвечаны важнаму перыяду ці тэме ў гісторыі адукацыі ў Мінску. У першым раздзеле прадстаўлены экспанаты, звязаныя з гісторыяй 16-го, пачатку 20-го стагоддзя. Тут размешчаны факсіміле старонак з першых вядомых азбук 16-17 стагоддзяў, па якіх дзеці вучыліся пісаць. Шматлікія фотаздымкі перыяду расійскай імперыі, якія ілюструюць адукацыйны працэс таго часу. Фотаздымкі атэстату, адукацыйных устаноў. Напрыклад, можна бачыць фотаздымак будынку жаночай урадавай гімназіі. У другім раздзеле распавядаецца пра змены ў адукацыі, якія адбыліся пасля ўстанаўлення савецкай улады ў Беларусі. Можна бачыць міжваенныя пасведчанні аб атрыманні сярэдняй адукацыі, падручнікі, па якіх вучыліся ў той час. Цікавы дакумент, прыкладны расклад школьных сняданкаў пачатку 20-х гадоў. Трэці раздзел прысвечаны страшнай старонцы ў гісторыі горада, нямецкай акупацыі. Падчас акупацыі ў Мінску працавалі некалькі адукацыйных устаноў. У нас размешчаныя атэстаты, школьныя сачыненні. Многія жыхары горада не змірыліся з нямецкай акупацыяй і сыходзілі ў падполле, каб змагацца з ворагам. Былі сярод іх і дзеці. У музеі размешчаныя фотаздымкі і біяграфіі юных герояў, многія з якіх трагічна скончылі сваё жыццё ў барацьбе. У чацвёртым раздзеле прадстаўлены экспанаты 50-70-х гадоў. Можна пабачыць узоры дзявочай школьнай формы, а таксама парту прыкладна 60-х гадоў, за якой калісьці вучыліся школьнікі, а таксама фотаздымкі са школьнага жыцця таго часу. Пяты раздзел распавядае пра слаўную гісторыю мінскага дзяржаўнага палаца дзяцей і моладзі. Можна пабачыць фотаздымкі з гісторыі палаца, яго дырэктароў і выбітных педагогаў, а таксама шматлікія ўзнагароды, якія атрымлівалі гадаванцы і супрацоўнікі палаца. Па цэнтры размешчаны вялікі драўляны ключ, якім сімвалічна быў адчынены сённяшні будынак палаца ў 1986 годзе. Шосты раздзел прысвечаны гісторыі адукацыі ў Мінску ў 1980-90-е гады. Тут зроблены акцэнт на інфарматызацыі, якая пачалася тады і працягваецца дагэтуль. У цэнтры кампазіцыі камп'ютар ES-1851, які выпускаўся ў Мінску ў 90-е з дэталяў айчыннай вытворчасці. Такія камп'ютары выкарыстоўваліся на уроках інфарматыкі. Усяго іх было выпушчана каля 3000. Нарэшце, у 7-м раздзеле прадстаўлены экспанаты, звязаныя з гісторыяй піянерскай арганізацыі. Тут мы можам пабачыць атрыбутыку, сцяг піянерскай ячэйкі, горны, барабаны, вымпелы, а таксама піянерскую форму. Дзверы музея заўсёды адчыненыя для цікаўных наведвальнікаў. Запрашаем вас на экскурсіі.